Геннадзь Буралкин. Я не знаю, удаўся у каго я такі, цягне дзіўная сіла мяне да ракі. Цэлы дзень у прадоннях крынічных віроў бачу гульні язёў, чуйны сон шчупакоў. Я не знаю, удаўся у каго я такі, цягнуць нібы магнітам мяне саснякі. Я гатоў слухаць там ад зары да зары перашэпты вершалін густых угары, слухаць дзятла працоўны паспешлівы стук, чуць як проста з-пад ног сыраежкі растуць. Я адчуў, што і я не чужы на зямлі, што гараць на далонях маіх мазалі. Да хмурынак пярын у паўдзённы блакіт свае звонкія песні знялі жа ў рукі. Чую, гліцу і мох прабіваюць грыбы. Каб не быў чалавекам, я б жаўранкам быў. І спяваў бы не стомней за ўсіх і званчэй, каб рабілася людзям ад песні лягчэй, каб шпарчэй узнімаліся ўвысь саснякі, каб вяліся ў вірлівай рацэ шчупакі. Я не знаю, удаўся у каго я такі.